Вітанні з Вены, парламентская ассамблея АБСЕ. Некалькі хвілін назад закончилось мерапрыемства, звязанное с перспективой стварэння группы за демократичную Беларусь у парламентской ассамблеи АБСЕ и стварэння делегации демократичных сил у Беларусі, якая можа быць далучана да больш сістэмнай працы у ассамблеі. Гэта ідэя, ініцыятыва з'явілася яшчэ 8 месяцаў назад падчас камунікацыі з кіраўніком дэлегацыі Швецыі ў парламенцкай ассамблеі Бьорном Сёдером. І па выніках гэтай дамоўленасці мы паставілі задачу зрабіць усё, каб у парламенцкай ассамблеі была адмысловая група за дэмакратычную Беларусь. А по-другое, каб делегация, беларуская делегация могла удзельнічаць у мерапрыемствах ассамблеі. І вось сёння мы першы раз сустрэліся, прысутнічала багата парламенцкіх дэлегацый, і па выніках можна сказаць так, мы запустили гэты працэс, дзякуючы першую чаргу дэлегацыям Швецыі, Норвегіі і Літвы. Будем рухацца наперад.